Вітаю зноў усіх, хто тым ці іншым спосабам, але неяк ўсё ж такі патрапіў да мяне на трансляцыю або глядзіць гэта ўсё у запісе. У любым выпадку прыемна, што хоць хтосьці яшчэ за мной сачыць і камусьці цікавыя мае думкі. Ось зноўку не ў нядзелю, зноўку так сталася, што ў панядзелак стрым, але роўна час той самы 20:00. Таму такое. Калі хтосьці не можа паглядзець у прамым эфіры, можа паглядзець потым у запісе. Няма ніякіх гэтым праблемаў. YouTube усё зберагае. Навінаў не так шмат, але яны такія больш, як звычайна астатнім часам, больш такія дыскусіўныя, чым проста там навіны. Вываліў навіну і ўсё. Ось, больш такія дыскусіўныя і, ну, в прынцыпе, мне яны падобаюцца. Пачнем з таго, што Трамп нарэшце завітаў да Кітаю. Пампезна там яго прынялі, ўсё такое. Але ніякіх там звышзаяваў зноўку ж не адбылося. Так, была там нейкая рэзалюцыя, па выніках якой там некаторыя моманты вызнаваліся, напрыклад, цікавы гэта тое, што Кітай, як Спалучаныя Штаты, лічыць, што Іран мае быць без'ядзернай дзяржавай і датрымлівацца вось гэтага статусу-кво без'ядзернага. А, потом яшчэ такога цікавага было. Дамовіліся там пра некаторыя тарговыя пагоджанні, што там Кітай ж будзе закупаць сельскагаспадарчую прадукцыю ў Спалучаных Штатаў. Ось, а Спалучаныя Штаты там нейкія прыбяруць з Кітаю. А, Таму як бы такое, не магу сказаць, што там нейкі прарыў адбыўся палітычны. Ось, але праз вось такія вось пагаджэнні Кітай можа патрошкі пачынаць пераконваць Спалучаныя Штаты, што Тайвань гэта ўсё ж такі Кітай. Вось. На фоне вось гэтых сялякіх дамоўленасцяў, рэзалюцыяў і гэтак далей, сустрэчаў, бо там увосені ўжо Трамп запрасіў Сі Цзіньпіня у Спалучаныя Штаты. Вось таму паглядзім. Але а, втрата Китаю, ой, втрата Тайвані для ух ты ж, заляцеў Ярослаўка аж з двух ног. Мне аж у навушнікі звук прыляцеў. Я аж трошкі спалохаўся. Дзякуй вялікі, безумоўна, за вашу матэрыяльную падтрымку. Чаму Тайвань такі небяспечны рэгіён для Спалучаных Штатаў? У Тайвані вырабляецца 60% іх сусветных мікрачыпаў з выкарыстаннем усялякіх там гэтых нанатэхналогіяў, нанапайкі, гэтых карацей. Тэхналагічней толькі тэхналогіі. Ось 60% усяго сусветнага вырабніцтва гэтых самых чыпаў адбываецца ў Тайвані. І пры гэтым 90% усіх ось гэтых самых чыпаў, якія атрымлівае з розных вытокаў Спалучаныя Штаты, яны атрымліваюць з Тайваня. З Тайваня атрымліваюць 90%. Ну, і уявіце сабе, што вось раптам Кітай там нейкім чынам, там дыпламатычным, недыпламатычным, через СВО, напрыклад, вырашае даяднаць Тайвань. І ўсё. І доступ па факту да вось усіх гэтых тэхналогіяў, усіх гэтых вырабніцтв, якія там знаходзяцца ў Тайвані, адразу пераходзяць у рукі Кітаю. Ой, знову перакладае на расійскую мову мне гэтыя самыя паведамленні. Доброго вечора, громада, пане Іване, радий вас бачити. Я так само радий вас бачити. Е, Ось і
Тое, што Сполучені Штаты могуць ось втратити, втратити це ж українське, як по-білоруську, то я ўжо памятаю. Загубіць, згубіць. Точно, дакладна. Згубіць могуць вось гэты рэгіён і вось гэтую пастаўку такіх неабходных для сучасных там вырабніцтваў чыпаў гэта вельмі вельмі для спалучаных штатаў небяспечна. Таму яны спробуюць неяк зараз там адносіны з Кітаем усё ж такі палепшыць, нягледзячы на тое, што для Трампа галоўны эканамічны, палітычны і ядзерны у тым ліку вораг застаецца ўсё ж такі Кітай. Бо Расію як ворага Трамп увогуле не разглядае, ён лічыць, што ў яго з Пуціним добрыя адносіны і, в прынцыпе, нічога там яму з таго боку не загрожа. Вітаю таксама пана Ікса. Ось. Таму па факту гэты візіт ён такі ні пра што. Ось таму ніякіх там глобальных дамоўленасцяў не было, ніякіх там прарываў палітычных, эканамічных, дыпламатычных таксама не адбылося. Проста ось Трамп з'ездзіў у Кітай і там трошкі там дамовіўся пра нейкія гандлёвыя рэчы. Таму цікава, што адразу пасля Трампа ў Кітай ляціць Пуцін 19-20 траўня, тобто ўжо заўтра, паслязаўтра. Запланаваны там ягоны візіт ужо ў Кітай і паглядзім, што гэта прынясе. Таму што там тое, што там казаў Трамп, напрыклад, пра што ён размаўляў з Сі Цзіньпінем, і што там будзе ссаць у вуха Пуцін. І, дарэчы, што самае цікава, сёння зранку расійскі беспілотнік пацэліў у кітайскае тарговае судна, якое там у тэрытарыяльных водах Украіны знаходзілася. Таму не думаю, што там за гэта яму там будуць насыпаць, але, скажем так, асадачак всё ж такі нейкі павінен быць. Все на паклон да вялікай Асі. Ну, я разумеюць, што Кітай адзін з найвялікшых на дадзены момант і эканамічных, і палітычных граўцоў на міжнароднай арэне. І, скажем так, залучыўшы на свой бок Кітай, можна шмат чаго сабе забяспечыць. Расія залучыла на свой бок Кітай, хай там і неафіцыйна. І ён атрымлівае там сялякія маторы для шахедаў, платы для ракетаў і гэтак далей. Таму толькі ў плюсе ось ад гэтага. Таму і ідзе зараз вось гэтае пачалося перацягванне, калі вось Трамп зразумеў, мабыць, і там раднікі ягоныя зразумелі, то вось немагчыма там Расію адарваць ад Кітаю, то трэба Кітай адарваць ад Расіі. 3 старых маразматыка зустрічаються по черзі в Китаї і Трампині. Ну, так, бо Трампа ж не запросили тоді, там якийсь парад був у Китаї, здається, ці де. Ось, і Трампа не запросили, і він тоді образився там усіх. Сказав, що всі такі негодяї всіх запросили, а Трампа не запросили на парад. Ось, таму все зараз, можна так сказати, хочуць ось падлашчыцца да Кітаю, каб Кітай нібыта выступаў на іхнім боку, але Кітаю не заважае гэта, умоўна кажучы, сядзець адразу на двух табурэтках. Бо, скажем так, адной рукой Кітай гандлюе і налагоджвае нейкія там гандлёвыя гэтыя самыя шляхі з Спалучанымі Штатамі, а іншай гэтак жа сама налагоджвае гэтыя самыя, дзе толькі ўжо ценявыя гандлёвыя шляхі з Расіяй. І з абох бакоў Кітай атрымлівае прыбутак, атрымлівае сабе, скажем так, плюсік у эканамічную карму. Ось. І ніяк гэта яму не заважае
далей існаваць і быць, лідарам, эканамічным, палітычным і ядзерным, дарэчы, таксама. Вось. Другі момант, які даволі цікавы таксама адбыўся на гэтым тыдні. Мабыць, там яго не так, раскручвалі і піарылі ў прэсе, але, на мой погляд, гэта вельмі вельмі такі важны крок. У Еўропе падчас вось там, здаецца, мінулы аўторак на паседжанні Рады Еўропы прагаласавала за змену некаторых, артыкулаў, якія ну, артыкулаў, уласна, еўрапейскага звязу, якія датычацца міграцыйнай палітыкі. Э, Грязні варвари тепер, рахуються з піднебесною, справедливість відновлена, бо колись варвари не рахувались китайцями. Ну, китайців, до речі, там у свій час японці так нормально повирізали, при тим, що колькі там Японія, а яких розмірів Китай. Але там так насипали їм там будь здоров. Ось, і стосовно міграційної політики, що уласне змінилося? Дословно там я не процитую, але перекажу вам, скажімо так, своїми словами. Змінилися умови атрымання ось, уласна статусу уцекача на падставе таго, што ўзровень жыцця ў тваёй краіне, ну, коль ты уцякаеш, горшы за ўзровень жыцця ў Еўропе. Гэта першае. Другое, гэта тое, што ўзровень медыцыны ў краіне, з якой ты уцякаеш, таксама горшы за ўзровень медыцыны ў Еўропе. Гэта два такіх паложання, якія, здавалася б, даволі такія, ну, зразумелыя, але пры гэтым яны даволі істотна змяняюць увогуле агульны вось гэты падход да таго, каму надаваць вось гэты прытулак, а каму не надаваць. В Європі все більше радикальні партії набирають сили, бо ці мігранти вже всіх, ну да. По факту, да. Тому що, ну, вже навіть почали в некоторых краінах распрацоўваюць праграмы, дзе гатовыя заплаціць мігрантам, калі яны павернуцца назад у сваю краіну. Вось, і прычым там, ну, такія нармальныя грошы ім прапануюць, там, па 10-15 тысячаў еўра. За тое, каб ты взяў сваю сям'ю і паехаў назад сваю там Сірію ці там хто там дзе адкуль прыехаў. А вона тут всяка лівая і не тільки бадяга задвігае пра мігрантів. Ну, гэта я яшчэ закрану гэтую тэму мігрантаў ва ўкраіне. Вось, і па-першае, чаму гэтыя вось паложанні такія, здаецца, невялічкія, але яны вельмі важныя. Таму што, па-першае, шмат краінаў існуюць у свеце, дзе ўзровень медыцыны значна горшы за еўрапейскі. Нават у Беларусі, я думаю, калі ўзяць там якую-небудзь Германію, напрыклад, ўзровень медыцыны ў Беларусі і ў Германіі значна горшы. Але гэта не азначае, што любы беларус можа прыехаць у Еўропу і атрымаць там статус уцекача праз тое, што у яго ў краіне ўзровень медыцыны значна горшы за ну, не значна, проста горшы. Не будзем ужо толькі прыніжаць. Малатком не лікуюць ужо добра. Вось. І проста ось такую, калі можна гэта так сказаць, лазейку прыкрылі. Таму што, напрыклад, ось у краінах Блізкага ўсходу, у той самай Сірыі, Іраку, Іране, Лівіі, Ліване,
Ось там медыцына, значна адстае, звычайна ад еўрапейскай, і ўзровень жыцця ў некаторых месцах, таксама адстае, як, в прынцыпе, і ў рассіі. У большасці, э, грамадзянаў рассіі ўзровень жыцця значна адстае ад, еўрапейскага. Ось і, шмат якія імігранты проста карысталіся вось гэтай, нагодай. Тое, што там дзесьці там пабамбілі гэтую самую Сірыю, Ліван і гэтак далей, усё, мы можам чакаць Еўропу, бо ў нас там вайна, у нас там усё дрэнна, у нас там медыцына, няма медыцыны і ўзроўня жыцця таксама няма. Ось, але зараз гэта ўсё прыкрылася і нават, не тыя справы, якія ўжо былі разгледжаныя вось па надаванню вось гэтага статуса ўцекача, будуць пераглядацца. Будуць пераглядацца і таксама краінам еўрапейскага звязу, дзе вось гэтыя мігранты парушаюць, і, па-першае, заканадаўства гэтай краіны і не адпавядаюць, вось гэтым новым, скажем так, параметрам, надання вось гэтага статуса ўцекача, іх могуць дэпартаваць. То таксама вельмі так, добра. Таму што там які-небудзь там сірыец умоўны сірыец дзесьці там, у Парыжы на нейкую там парыжанку, з нажом нападзе, і яго заарыштуюць, і яго могуць дэпартаваць. А разам з ім могуць дэпартаваць і ўсю ягоную сям'ю. Гэта таксама там закладзена. Тобто па прынцыпе, перабывання тваёй сям'і дзесьці там у краіне еўрапейскага звязу, ты аўтаматычна там не атрымліваеш, гэты статус зараз. І і тое ж самае, калі, ты парушаеш, закон у краіне, то ты разам з усёй сваёй сям'ёй, гэтую краіну пакідаеш або дабравольна, або прымусова. І ў прынцыпе гэта мне падобаецца, таму што гэта правільна. Ось, бо усялякія вось гэтыя левацка-ліберальныя, ось, папулісцкія рэчы, такія, што вось мы там маем там даваць прытулак усім, яны там, бедныя, няшчасныя, цікаюць ад вайны і гэтак далей. Ну, нават калі браць тую ж самую краіну, так, тут вайна, тут паўнамаштабка, тут кожны дзень тут штосьці адбываецца, выбухае і гэтак далей, але пры гэтым Киеве, напрыклад, нават у Дніпры, у тым жа самым, пры тому, што там Дніпро взагалі там 150 ці колькі там кіламетраў ад, лініі фронту на дадзены момант. У Дніпры працуе "Макдональдс". Вось у Дніпры працуе "Макдональдс". Так, падчас трывогі цябе з гэтага "Макдональдса", просяць, пайсці у бомбасховішча, але ён там працуе. Калі, скажам так, абстаноўка, дазваляе, ён там працуе. Працуе, дастаўка той же самай ежы, працуюць усе прадуктовыя магазины, прычым, м, э, выбар у гэтых самых магазинах, некаторыя еўрапейскія крамы могуць, пазайздрыць. Таму што там можна і хамончык, прыкупіць і ўсё, што захочаш. Ну, прынамсі я калі хадзіў там па магазинах, па крамах, ну, і шукаў нейкія там прадукты, якія мне былі патрэбныя, ці рэчы. Ну, не было такога, каб я штосьці не знаходзіў. Нават знаходзіў тое, што, ну, бывала такое, што там штосьці патрапляе на вочы, і ты думаеш: "О, я штосьці вось гэтага ніколі там не купаваў, ніколі не спробаваў, дай-ка вось куплю сабе вось гэтую рэч". Таму, напрыклад, казаць, што тут, ва ўкраіне ўсё там настолькі пагана, ну, звычайна, калі ты Э, жыў раней на тымчасова акупаваных тэрыторыях, туда для цябе ўсё пагана, таму што ты, ну, ты не можаш павярнуцца, таму што, ну, таму што не можаш, таму што ты станеш, аўтаматычна, э, прымусова, жыхаром Расійскай Федэрацыі. А у жыхароў Расійскай Федэрацыі па замоўчванню, ўзровень медыцыны і ўзровень жыцця адпаведна значна горшы, за сярэднееўрапейскі. Магазинах, ЄС былі б тільки гроші. Ну, звичайно, так, ну, нема краінаў пакуль што, такіх, дзе, магазины, крамы былі б, бескаштоўнымі. Ты заходзіш у краму і там
Всё, што табе трэба, бярэш, і за гэта не разрахоўваешся. Ну, няма такіх пакуль што. Але, мабыць, калі-небудзь будуць нейкія там магазины, дзе можна будзе, некаторыя тавары забіраць бескаштоўна. Вось, таму казаць, што тут неяк усё дрэнна, ну, не скажу. На рахунак той же самай Сірыі, напрыклад, тое, што адбывалася ў Сірыі, у параўнанні тым, што ўжо чацвёрты год, адбываецца ва ўкраіне, ў Сірыі это так, э, можна сказаць, мясцовыя разборкі. Вось гэта тое, што адбывалася ў Сірыі. І пры гэтым адтуль там, плылі, на ўсім, на чым толькі можна плыць там. На пенапласце і э, на матрасах гэтых самых надувных. Ось, ну, хто на чым мог, той на тым і плыў. Ну, таму што ў Еўропе табе, па-першае, яшчэ статус дадуць уцекача, яшчэ і грошы будуць. Ось, і жытло табе нададуць бескаштоўнае. А я вось, напрыклад, ва ўкраіне ўжо чацвёрты год, амаль што 2 гады ў мяне ёсць, па кантракту ў збройных сілах Украіны, а я жытло яшчэ не атрымаў. І нават, не папахвае тым, каб я нават у чэргу мог стаць на тое, каб яго атрымаць. Вось нават якую-небудзь там халупку і смарт-кватэрку на 16 квадратаў. Ось дзе праз сцены ўсё чутно. Нават такую я не маю шансаў на дадзены момант атрымаць ад дзяржавы. Вось, але хто яго ведае, мабыць, штосьці зменіцца. Вось, таму такое. І вельмі мне падобаецца тое, што вось, як вось і пан Ікс напісаў, што радыкальныя правыя партыі пачынаюць набіраць, у Еўропе вагу проста за рахунак таго, што, ўжо пэўны час, скажем так, э, тое, як вось на мінулым стрыме я казаў, на рахунак таго, што японская прэм'ер-міністрка заявіла, што яны не будуць зменьваць, міграцыйную палітыку, проста для таго, каб не знішчыць гэтым самым сваю японскую ўнутраную ідэнтычнасць. Ось, і вось гэта ўжо адбылося ў Еўропе. Калі вось яны, на вось гэтай хвалі папулістычных, такіх, рэчэй, тыпу ўсё там дазвалялі, ўсіх прыймалі, ось там нейкія прыймалі, як там размяркоўваць, каб гэта было справядліва. Бо не ўсім жа там у Германіі жыць і ўва Францыі. І іх там рассоўвалі на той момант яшчэ і ў Вялікабрытаніі. Таксама яна была часцінай еўразвязу. Туды таксама гэтых сірыйцаў запіхвалі. Карацей, распіхвалі ва ўсе дыры, пхалі. Ось, і тут зараз вось такое, што ўжо не працуе так, што рэальна ўжо там і ісламізацыя гэта пачалася ў Еўропе, і яна стала даволі адчувальнай ужо. І, скажем так, іслам і хрысціянства гэта такія, у пэўных момантах варагуючыя рэлігіі. І звычайна, што, ну, пазітыўна паўплываць, вось гэта ісламізацыя на першапачаткова, хрысціянскія краіны станоўча, ну, ніяк не паўплывае. І гэта ўжо пачалі адчуваць. Нават, простыя там, ватныя левакі, яны пачалі адчуваць, што такое ісламізацыя, што такое, калі ў цябе, мігранты маюць большы ўплыў, чым, скажем так, карэнныя жыхары. Ну і праз гэта, звычайна, што, пачалі адварочвацца ад вось гэтых сялякіх левацкіх папулісцкіх рэчэй і больш ужо прыслухоўвацца да таго, што трэба штосьці рабіць з гэтымі мігрантамі. Ну, немагчыма так з імі далей жыць. Ось. І стасоўна вось моманту, які тут ва ўкраіне нібыта пачаўся. Ось, я адразу скажу сваю думку. На маю думку, гэта ўсё іпсяціна. Ось гэта проста ўкіды, для таго, каб пачаць вось гэту грамадства проста ўсярэдзіне хітаць, што вось там, ну, адная справа, калі там Гончарэнка выступае там там колькі там ён там прывёз тады там 5-6 гэтых, ямайцаў ці каго ён там, калумбійцаў, кубінцаў,
не ведаю, какой он, не памятаю ўжо, какой он там, прывёз, карацей, з гэтых 6 ці 7 там, чалавек. М, і сказаў: "Ось, тыпа, замена нашым, тыпа, украінчыкам, якія не хочуць ваяваць за сваю землю. Вось навошта нам, сваіх, украінчыкаў, левачкоў, мабілізаваць праз бусікі, калі вось можна прывезці там за 1500, там за колькі ён казаў долараў, можна прывезці вось там, якога-небудзь, Лумумбу, ось, які будзе за цябе ваяваць". Ось, ну, гэта адно. Гэта, ну, гэта смешна, гэта ўсур'ёз ніхто не ўспрымае. Ось, але калі, пачынаюць казаць пра тое, што вось там, і ўкідваць, і неяк, так масована, абгаворваць медыа пра тое, што вось там Украіне для адноўлення там патрэбна, працоўная сіла і гэтак далей, і бла-бла-бла. Ну, па-першае, трэба яшчэ дачакацца гэтага самага адноўлення, калі гэтае адноўленне пачнецца. Таму што, ну, ва ўкраіне, дастаткова працоўнай сілы. Але, ну, проста яна зараз трошкі, так залучана ў іншых справах. Бо я ўпэўнены, што сярод мільённай арміі, якая зараз ёсць, у Украіны, э, пэўны адсотак займаюцца там, маюць, акрамя вось ваенных сваіх спецыяльнасцяў, маюць яшчэ і будаўнічыя спецыяльнасці. Ну, я, напрыклад, маю будаўнічую спецыяльнасць. І не адну, дарэчы. Я і вентыляцыяй займаўся, і фасадамі я займаўся, і унутранай гэтай самай абробкай я займаўся, ремонтамі я займаўся. І мэблі я збіраў, ну, дахі толькі што я не пакрываў. Усё. Іншае з будаўніцтва я рабіў. Ну і гэты апалубкі бетонныя не заліваў. Я не бетончык. Вось усё іншае я рабіў. Ну, вось зараз я вось гэтым не магу в Украіне займацца, таму што я ў арміі. Ось, таму вось такое. Таму я не думаю, што ось, гэтая праблема, што нібыта вось там, што там трэба працоўная сіла, яна прынамсі зараз, э, хоць, насколькі актуальна можа быць. Яна зараз проста не актуальна. Калі штосьці ўжо хаця б зрушыцца з месца ў плане, адноўлення, тады ўжо можна будзе пра гэта думаць. Це не ІПСО, бо це озвучували певні експерти, так звані, і чиновники певні. Ну, я кажу, зноўку ж, гэта, агучваюць левакі. Ім укінулі гэта, ім, гэта запрапанавалі як вось, тымі ж самымі мігрантамі ў Еўропе. Гэта танная рабочая сіла. Тое ж самае, што вось як гэтыя, ўжо мемныя, таджыкі ў Маскве. Вось, але каму патрэбныя таджыкі ў Маскве? Ось, і да чаго гэта зараз, прывяло, што там гэтыя таджыкі ўжо больш уплывовыя сталі, чым, мясцовыя гэтыя масквічі. Тое ж самае чакае ўкраіну, калі вось гэта ўсё будзе прынята. Таму гэта ўсё не будзе прынята, таму што праз вось гэтыя такія вось укіды, праз вось гэтае прасоўванне мігрантаў ва ўкраіну, у тым ліку і Расія зацікаўлена, каб, знішчыць вось гэтую украінскую ідэнтычнасць, каб яшчэ больш сюды панаехала усялякіх, умоўных таджыкаў, ну, у нашым выпадку індусаў. Вось, індусаў, якія б тут, пачалі займаць усе, пасады ахоўнікаў у АТБ за 26 000 гривень. Ось, усе пасады дворнікаў, прыбіральнікаў і гэтак далей. І ўсё, і тады, у прынцыпе, нават любы ўкраінец, які не мае там нейкай адукацыі, вось нейкай спецыяльнасці, проста будзе ставаць алкашом. Ну, таму што яшчэ яму рабіць? Будзе бамжаваць, там збіраць картон, склад-тару, проста каб там бухаць ці яшчэ што-небудзь такое. Ось, таму тое, што там некаторыя нават, асобы, называючыя сябе экспертамі, агучвалі, што вось гэта неабходна, там гэта будзе трэба там і гэтак далей. Ну, гэта ўсё маячня.
Коротше, певні посадові кадри і і експерти. Ну, експерди, я би так сказав. Якщо і вести сюди, то це жінок від 20 до 35 років. Ну, тоді тут, місцеві, жанчынкі таксама. Ну, це атрымаецца міграцыя такая, што мясцовыя, жанчыны, гледзячы там вось на гэтыя інстаграмныя ролікі, дзе там вось, на вуліцы вось гэтых дзяўчат, спыняюць і пытаюць: "Колькі павінен зарабляць ваш мужчына, каб вы з ім, сустрачаліся?" Я думаю: "Ну, мінімум там $10 000". Ось, а 10 000 доляраў ва ўкраіне, зарабляе, ну, добра, калі адсотак 1. Адсотак зарабляе, ад 10 000 долараў і больш. 1% мужчын. Ось, таму што нават, у арміі $10 000 это толькі вось у планах ёсць. Там, калі ты пехацінец і ты нейкім дзівам пражыў месяц, на перадавой, то ты маеш атрымліваць там 450 000, але гэта яшчэ толькі разглядаецца. І нават так, большасць мужчынаў не змогуць атрымліваць $10 000. Ось, і для іх, ну, не будзе просто тут, скажем так, кантынгенту, які б мог іх, ось, такім чынам забяспечыць. І яны будуць, міграваць у Еўропу, там шукаць сабе, жэрараў усялякіх там, жуляў, Радрыго і гэтак далей, якія там змогуць іх забяспечваць, і зарабляць 10 000 доляраў плюс. А в Украіну заедуць, індускі, якія, калі ты ім там, 2 локшыны, ой, локшыны, 2 лапшы на дзень, купіў, гэта хуткага прыгатавання, ўсё, ты ўжо бог і цар. Ну, гэта всё смешна і нерэальна выглядае, на мой погляд. Прынамсі зараз. І абгаворваць гэта зараз, ну, гэта таксама, э неразумна, нерацыянальна і па факту левакам толькі і трэба вось гэта, як яе называюць, демагогія. Калі ты размаўляеш і агучваеш нейкія пытанні проста для таго, каб агучыць і скажем так, такім часам, як гэта, іспанская забастоўка. Калі ты нібыта на рабоце і нібыта штосьці нават робіш, але пры гэтым твая эфектыўнасць імкнецца, да нуля. Вось гэта тое самае, што зараз, робяць левакі, вось, падбураныя вось гэтым, расейскім ІПСО. І гэта такая даволі, я б сказаў, моцная кампанія, калі вось, усялякія такія рэчы бессэнсоўныя падкідаюць проста, каб, запавольніць прыняццё, больш важных рашэнняў. Ось, бо толькі пачалі казаць пра тое, што вось там трэба там, ваенным зарплату падняць, бо там крэдыт гэты разблакавалі еўрапейскі. Вось, і толькі пачаліся вось гэтыя абгаворванні таго, што там як мае адбывацца, і тут бац, на табе. Пачынаецца абгаворванне, ці трэба ў краіне індусы. Ну, блядь. Ну, гэта ж смешна. Ну, і гэта, ну, як бы гэта дзіўна там не гучала і не выглядала там нейкай там тэорыяй змоваў і гэтак далей, але уласна такім чынам вось і адтармажваецца прыняццё важных, рашэнняў. Уласна, вось такім вось забіваннем бакаў, забіваннем, павесткі, штодзённай вось усялякім смеццем, тыпу там індусаў, цыганаў, і іншай вось гэтай, лабудой. Арэшнікаў Беларусі. Ось, ну, як то кажуць, гэтыя пытанні не на часе. Ніц і добре, що ця тема, піднялася, вона викликала резонанс, це треба пресікати зараз.
люди почали її насипати, і вже деякі експерти не згадують про мігрантів. Ну, скажімо так, сваю місію выканала ось гэты ўкід сваю місію выканаў. Ён там адгарнуў нейкую ўвагу, ён там штосьці там змусіў пра гэта размаўляць, змусіў пра гэта некаторых думаць, змусіў выказвацца, змусіў цывільных нават вытрачаць свае рэсурсы на тое вось, каб неяк на гэта адрэагаваць. Там нават акцыя нейкая праводзілася фоту на майдане стосоўна вось мігрантаў. Таму, ну, можна так, мабыць, не настолькі гэта ўсё запавільніла, наколькі планавалася, бо, мабыць, там планавалася, што вось там месяц будуць гудзець пра вось гэтых мігрантаў, індусаў і гэтак далей. Вось таму такое. Э, Што яшчэ стасоўна вось гэтых усялякіх мігрантаў можна дадаць? Ну, там бойка адбылася паміж індусамі і цыганамі. Але зноўку ж невядома, ці гэта былі індусы, ці гэта былі цыгане. Ось хто там між сабой дзе там махаўся, але там, ну, так можна любую бойку там дзесьці там з кіламетра на зуме зняць і сказаць: "О, глядзіце, гэта цыгане і з мадзярамі", напрыклад. На Закарпатті адбылася бойка цыганяў з мадзярамі, ці там індусаў з мадзярамі. Ось, чаму я згадаў мадзяраў, таму што Петер Мадзяр, новы прэм'ер-міністр Венгрыі, паставіў умову для ўступу Ўкраіны ў еўрапейскі звяз. Гэта вось это моўныя гэтыя, не магу сказаць, што паблажкі моўныя для жыхароў Закарпацця, якія ёсць венграмі. Таму вось згадаліся мне мадзяры. Ну так, або той чувак в Києві скрутили, він не індус, а його так називають. Ну да, він мабуть, пакистанець. Мог бути пакистанцем, сирійцем, ліванцем, ось, але індус. Ну, то ж саме, що коли у тебе отакі, то ти китаєць, а ти не мабуть, він не китаєць, а паўднёвы кореєць і бурят. Ось, а все, китаєць. Всі китайці на один твар. Ось. Таму кажу, до ўсяго, да будь-якой ось такой інфармацыі трэба ставіцца крытычна. Пастаўленне крытычна, дарэчы, я яшчэ таксама сёння ўзгадаю. Ось, ну і апошняя тэма заяўленая — гэта выбары ў каардынацыйную раду, якую там і Ціханаўская прасоўвае, там піарыць там цераз дзень проста. І ўсе, хто толькі мог, ужо пра гэта выказались, і Пазняк сказаў, што гэта проста нейкая ганьба, што трэба гэта ўсё прыбіраць, сметаць і гэтак далей. Ось. І што ж там адбываецца на гэтых выбарах? А ўсё адбываецца вельмі смешна, яшчэ нават больш смешна, чым тое, што адбывалася на мінулых выбарах. Таму што ось тут 2 дні, ну не 2 дні, 17 гадзінаў, здаецца. Я там штосьці пост у Ціханаўскай у тэлеграме сёння бачыў, там 17 гадзінаў засталося да канца галасавання. І з той інфармацыі, якую я там таксама дзесьці прачытаў, за 2 дні да канца галасавання прагаласавала 1775 чалавек. 1775 чалавек. Гэта менш, чым у тэлеграме падпісана на Паўла Латушку. Паўла Латушкі, здаецца, у тэлеграме, я на яго не падпісаны, таму точна дакладна не скажу, але калі я апошні раз там цікавіўся гэтым момантам, колькі на яго падпісана, там было 29 000. Зараз скажу, колькі падпісана на Ціханаўскую. На Ціханаўскую я падпісаны, я не магу быць не падпісаны на Ціханаўскую. На Ціханаўскую падпісана 17 507 чалавек падпісана на Ціханаўскую. І пры гэтым, што вось Ціханаўская заклікае па 2-3 разы на тыдзень галасаваць
за каардынацыйную раду і кажа пра тое, што вось гэта вельмі вельмі неабходна для беларусаў. Зараз вось вы прагаласуеце, і ўсё як пачне змяняцца, і Беларусь як звольніцца, і гэта проста магчымасці будуць адкрывацца проста адна за адной. Ось, але маючы, толькі ў тэлеграме 17 з паловай тысячаў падпісчыкаў, Ціханаўская змагла загітаваць на гэтыя выбары, 10%. Да, 10%. Ну, 1700, а там 17, да? 10% тваіх падпісчыкаў. Як нам, здаецца, Ігар Тышкевіч, у сваім тэлеграм-канале рабіў падрахункі. Ён там трошкі з матэматычнай кропкі гледжання падайшоў да гэтага моманту, і вось ён пачаў рахаваць, колькі ж гэта. Бо у спісках усялякіх гэтых, якія там ідуць у гэтую каардынацыйную раду, 171 кандыдат. Э, Калі там парахаваць, што ў кожнага гэтага кандыдата ёсць яшчэ там як мінімум там які-небудзь там друг, кум, сват, брат, жонка, муж, і гэтак далей, маці, бацька. Ось, і яны таксама могуць прагаласаваць. То можна гэтую лічбу дзесьці падвоіць ці патроіць нават. Ось, і, ну, і дзесьці 600. Ось, і тобто з 1700, якія прагаласавалі, 600 гэта вось уласна, аточэнне вось гэтых самых людзей, якія ідуць у гэтую каардынацыйную раду. Ось, і тое, што гэтыя выбары, э, прыгарнулі ўласна столькі увагі, ну, увагі ў плане, актыўнасці галасавання. Гэта толькі мяне ўласна радуе, таму што ўсё больш і больш, скажем так, за 2 гады стала на 4000 амаль што даўбаёбаў менш. Таму што калі 2 гады таму былі выбары, лічбай лічбай году тады было 6700. Калі я не памыляюся, 6728. Вось людзей прагаласавала. Ось зараз столькі не прагаласуе ўжо, вядома, 100%, бо я не думаю, што там у апошнія гадзіны, калі там толькі не накруцяць індусамі тымі ж самымі, не накруцяць гэтую лічбу. Ось, але радуе тое, што даўбаёбаў, якія гатовыя перадаць свае дадзеныя асабістыя, паспартныя, ось, нейкім невядомым структурам, гэта толькі радуе. Ой, звычайна, што застаецца яшчэ шмат даўбаёбаў, якія проста не гатовыя перадаваць свае дадзеныя вось гэтым невядомым структурам. Але пры гэтым гэтыя самыя структуры працягваюць падтрымліваць. Это як, ну, тыпу, я не камуніст, але за Зюганова я прагаласаваў. Нібыта вось так. Ось. Тое ж самае вось і тут адбываецца, што я вось не буду галасаваць, вось у гэтыя свае дадзеныя перадаваць, але Ціханаўскую я падтрымліваю, да. А вось хоть что-то делает, як то кажуць. Таму такое. І стасоўна вось крытычнага мыслення, пра якое я таксама хацеў сказаць, гэта павязана з пастом, Паўла Свярынца, і нядаўна выйшаў на волю, ось, і пачаў актыўна вылізваць, адбельваць проста амаль што кожнага, хто там пападаўся яму на вочы. Ось, бо пісаў ён і пра Ціханаўскую, здаецца, не пісаў, пра Марыю Калеснікаву, якая яна там цудоўная была там у маладым фронце. Калі я быў у маладым фронце, а мы былі плюс-мінус дзесьці там у адзін час, наколькі я зразумеў, з паста таго ж самага Свярынца. Ніякай бліскучай Марыі Калеснікавай я там не бачыў. І сказаць, што мы там не перасякаліся, таксама немагчыма, таму што я ўваходзіў у склад кіраўніцтва маладога фронту ў 2000-2001 годзе. І, ну, не мог я прагледзець такую бліскучую Марыю Калеснікаву. Як я не мог прагледзець
бліскучага і адважнага Кабанчука, якога таксама там, Павел Севярынец, усхваляў і гэтак далей. А зараз, дайшла справа да тарпеды дзедка. Ось чаму тарпеда, таму загугліце "тарпеда дзедок" і вы ўсё дазнаецеся. Ось, быў ён там у яго на інтэрв'ю. Это такі дуць на мінімалках, але мінімалкі там настолькі мінімальныя, што нават на літару "д" ад слова "дуць", там не нашкрабецца. Ось і даў там інтэрв'ю гэтаму дзедку. Ось у стылі Дудя Павел Севярынец і пачаў яго зноўку ж нахвальваць, які там дзедок, прям такі класны дзедок, што нават параўнаў яго з Ларі Кінгам. Калі вы не ведаеце, хто такі Ларі Кінг, таксама загугліце, дазнаецеся шмат цікавага. Э, Ось я таксама загугліў Ларі Кінга, але не для таго, каб дазнацца, хто такі Ларі Кінг, бо я ведаў, хто такі Ларі Кінг. Трошкі іншую інфармацыю я правяраў, таму што Севярынец назваў дзядка беларускім будучым Ларі Кінгам. Ось і дадаў так нібыта, што таксама мае гэта ўсё аб'яднаваць. Гэта тое, што бацькі Ларі Кінга былі беларусамі, калі быць дакладнейшым, з Беларусі. Ось, і тут ува мне, як у нармальным, адэкватным чалавеку, з'явілася вось гэтае самае крытычнае мысленне. Я загугліў Ларі Кінга, ягоную біяграфію, і што вы думаеце там у першых радках я чытаю? Я чытаю, што бацька Ларі Кінга быў з Літвы, а маці Ларі Кінга была на той момант Аўстра-Венгрыі, з рэгіёну, які зараз належыць Украіне. Вось і ўсё, што трэба ведаць пра інтэлектуальныя здольнасці Паўла Севярынца, які апелюе фактамі, якія фактамі па факту не з'яўляюцца. Такі вось каламбур атрымліваецца. І чаму гэта важна? Гэта важна, ну, не тое, што я там захацеў там дакапацца да Севярынца і выкрыць яго у хлусне. Мне проста стала цікава, ці сапраўды вось гэта. Я, напрыклад, ведаю, што вялікі такі хакеіст Уэйн Грэцкі, канадзец, ось у яго прабабка з Вілейкі. Гэта я загугліў, і там, ну, рэальна, ягоная там прабабка з Вілейкі. Ось, а тут, ну, проста ось, як то кажуць, для чырвонага слаўца Севярынец сказаў, што бацькі Ларі Кінга былі беларусамі, і таму у дзядка ёсць усе шансы стаць другім беларускім Ларі Кінгам. Ну і чаму важна мець крытычнае вось гэтае мысленне? Таму што яно дазваляе вам не быць залежным ад вашага асяроддзя. Нават калі ёсць людзі, якім вы там звыш давяраеце і гэтак далей, яны таксама могуць штосьці рабіць у сваіх інтарэсах, якія, напрыклад, могуць не збягацца з вашымі інтарэсамі. Мажліва, і было, проста мы не ведаем. Ну, Вікіпедія ведае, а Павел Севярынец не ведае. Ось, я думаю, калі б там у Вікіпедыі напісалі, што беларусы. Але павернемся. Гэта не дае вам магчымасць быць залежнымі ад меркаванняў іншых людзей. Нават калі вы там ва ўсім давяраеце ім, гэта не азначае, што чалавек, якому вы там на ўсе 100% давяраеце, што ён ва ўсіх жыццёвых сітуацыях ён на 100% заўсёды правы. Ось, і толькі дзякуючы крытычнаму мысленню і, скажем так, падсвядомаму стаўленню пад пытанне
будь-якую інфармацыю, якую вам даносяць, толькі вось, гэтае вось крытычнае мысленне можа дапамагчы вам, рэальна, дазнавацца, а, праўду. Ну, як вось в гэтай сітуацыі, напрыклад, з бацькамі Лары Кінга. Ну, і цяпер, калі мне скажуць, што бацькі Лары Кінга былі беларусамі, я скажу: Иванько, я начитанный человек. Я фанат Ларри Кінга, і я ведаю, што ягоны бацька быў з Літвы, а маці з Аўстра-Венгрыі. На той момант, на дадзены момант гэта тэрыторыя ўжо ўкраіны, таму бацькі Ларри Кінга, ну, ніяк не маглі быць з Беларусі і беларусамі таксама, таму што адзін з Літвы, а адна з Аўстра-Венгрыі, сучаснай Украіны. Ну, вось таму такое. Ось. І калі будь-якую інфармацыю, якую вы ўспрымаеце, вы будзеце, скажем так, не тое, што там на все 100% пастаянна там, ставіць пад пытанне, але, скажем так, заўсёды вось гэты такі званочак, званочак мае ў галаве быць. А ці не з'яўляецца гэтая інфармацыя нейкім пиздзежом? І ці не спробуюць, гэтую інфармацыю выкарыстаць, каб завесці мяне там, мае думкі, мае развагі ў нейкім, накірунку, якім не хацелася б мне, ў прынцыпе, нават, разважаць. Ну, як прыклад, вось гэта, ўкід з індусамі. Типа, звычайна, што там, большасць, нейкіх вось такіх, лёгкіх на ўздым, скажем так, людзей, ім сказалі ўсё там, экс эксперты, чыноўнікі нейкія сказалі: «Усё, індусаў трэба завозіць в Украіну». І яны такі: «Бля, пиздец, індусаў зараз панавязуць, будем тут хащі». І всё, тут, кропкі будем ставіць сабе на лобі і будем танцаваць на майдане. Хаця, ну, увогуле нават, ну, не блізка, да гэтага. Ось, таму любую інфармацыю, нават ад людзей, якім вы звыш давяраеце, якія там нібыта там зарэкамендавалі сябе як, так непаганы такі выток інфармацыі, трэба ставіць пад пытанне. У тым ліку нават, ну, маю пиздёж таксама трэба ставіць пад пытанне. Буде замість України Раджастан. А ми будемо тут Зіта і Гіта. Ось, зменим імёны. Я буду не Іван, а Ибдурахман. Ось, ну, это все смехуёчки, як то кажуть. Таму наяўнасць, гэтага такого скепсісу да будь-якой інфармацыі і жаданне яе удакладніць з іншых вытокаў, пераверыць яе праўдзівасць заўсёды мае прысутнічаць. Нават калі я там штосьці кажу, сцвярджаю, вы не абавязкова павінны мне давяраць, а маеце ўсё ж такі, дзесьці там гуглануць ці звярнуцца да іншага вытоку гэтай самай інфармацыі. І тады у вас будзе складацца ўласна погляд на тую ці іншую сітуацыю, уласны, які будзе больш адпавядаць, рэчаіснасці. Ось. В прынцыпе, на гэтым у мяне, ўсё, што я хацеў вам распавесці. Таму давайце, калі ёсць нейкія пытанні, моманты, навіны, якія, мабыць, я маў бы зачапіць, але не зачапіў, можете тут зараз у чацік накінуць або напісаць у каментарах, што будзе таксама вельмі вельмі станоўча. Ось, а я вам пакуль што нагадаю, што вы можете паставіць упадабайку і напісаць безглузда прекрасны каментар з мінімум 7 словаў. Каму вось гэта ўсё неабходна? Неабходна гэта ўсё для алгарытмаў уласна Ютубу. Каб гэтыя самыя алгарытмы разумелі, што тут, цікавы кантэнт, які варта глядзець, не от як зараз двум двум людзям, а трошкі большай колькасці людзей. Вось, і ўласна праз, наяўнасць падабаек і каментароў пад гэтым відэа, ось, алгарытмы Ютуба робяць гэты самы высновак і прапаноўваюць паглядзець гэта відэа як мага большай колькасці. Праз гэта нас стае больш у чаце, мы можам іншыя думкі разнастайныя стасоўна тых ці іншых момантаў
бачыць, чуць і рэагаваць на іх. І, ў прынцыпе, больш эфіры будуць ставаць інтэрактыўнымі. Ось. А калі вы паставілі ўжо ўпадабайку і напісалі каментар, але все адно лічыце, што зрабілі недастаткова для зменшання расійскамоўнага сегменту "Ютубу", тады вы можаце яшчэ і падтрымаць мяне і ўласна мой канал матэрыяльна. Праз вось гэты QR-код можна за дапамогай не алгарытмаў, інструментаў Манабанку падтрымаць мяне матэрыяльна. Калі не можаце, ну, раптам вы глядзіце з тэлефона і не можаце адсканаваць QR-код, унізе пад гэтым відэа ёсць пасыланне на Манабанку. Буду вельмі вам удзячны, як, напрыклад, гэта зрабіў спадар на пачатку стрыма. Ось, а калі няма у вас магчымасці скарыстацца інструментамі Манабанку, таму што вы там хаваецеся, вы ў хіляс ці проста не ўкраінец і знаходзіцесь дзесьці ў Еўропе. Ось тады для вас ёсць пасыланне на маю электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец цудоўнай плацёжнай сістэмы PayPal. Ну, крыпту я яшчэ не завёў і наўрад ці завяду, бо трошкі маё. Ось, таму ось так. Ну і бачу, няма ніякіх пытанняў тэмам, таму, значыцца, што я ўсё распавёў пра ўсіх індусаў, цыганаў і іншую погань распавёў. Ось, інфармацыя, якую я надаў, вычарпная. Ось, дзякуй за тое, што глядзелі, пісалі, падтрымлівалі, данацілі некаторыя. Ось, буду рады вас бачыць дзесьці праз тыдзень, або ў нядзелю, або не ў нядзелю, як там будзе атрымлівацца ўжо па часе. Ось, сачыце, калі там не прыходзіць вам павешчанне з "Ютуба", падпісвайцеся на тэлеграм-канал. Там заўсёды ўсё выдаецца загадзя. Пасланне на тэлеграм-канал унізе пад відэа. Ось, яшчэ раз дзякуй, гарнага ўсім вечара. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!